Владимир Шуляковский. Плач над могилой. У кошику под яйками моя мать несла партизанам гранат. Разом з нами, детьми. Мне тады ішоў 4-й год, а брату 6-й. Нечакана, як з-пад зямлі, перад ёй апынуўся паліцай. «Стой! Што нясеш?» Ледзяны жах, як абцугамі сцяў сэрца. «Усё! Канец!» Але страх за дзяцей надаў ёй сілы, і яна, сабраўшыся з духам, адказала: «Бачыш, яйкі нясу, каб прадаць. Хлеба і солі будзе за што купіць». Паліцай узяў некалькі яек, набіў каменьчыкам, выпіў. Сэрца ў маці калацілася. Калі б прыслужнік акупантаў капнуў глыбей, то нас бы ўсіх, напэўна, закапалі ў магілу, як тую жанчыну з дзецьмі, партызанскую сувязную. Пра гэта не раз успамінала маці. На свае вочы видзеў мой сябар Александр Халадзінскі. Акупанты не дазвалялі выганяць кароў на пашу за Смілавічамі. Таму 10-гадовы Сашка Халадзінскі пасвіў кароў на могілках. Было ціха, спакойна, як быццам і вайны няма. Раптам з-за хаты, якая стаяла перад могілкамі, паказаліся немец і 2 паліцаяў з вінтоўкамі. Яны гналі перад сабой жанчыну, якая трымала за рукі белагаловага хлопчыка гадоў 3 і крыху старэйшую дзяўчынку. Чырвоны бантик варушыў вецер на яе светлай галоўцы. Сашка упаў і, прыціскаючыся да зямлі, папоўз паміж магіл, туды, куды павялі няшчасных. Ён ужо быў сведкам расстрэлаў, але такое бачыў упершыню. Карнікі паставілі жанчыну з дзецьмі на край свежавыкапанай магілы. Вочы ў жанчыны былі як невідушчыя, як у мёртвай, твар скамянеў. Дзяўчынка толькі цяпер зразумела, чаго іх сюды прывялі, і жаласна заплакала. А хлопчык жа тузаў маці за руку. «Мамка, хадзем адсюль, не страшна». Паўза зацягнулася. Здавалася, яны раздумляюць, што рабіць. Можа, адпусцяць, можа, прывялі папуджаць. Варушылася надзея ў Сашкі. Не могуць жа забіць такіх малых дзетак. Са злоснай лаянкай адзін з паліцаяў схапіў рыдлёўку і хутка-хутка распрацаваў іх. Сашка, які ляжаў ні жывы, ні мёртвы, чуў, як даносіцца шоргат рыдлёўкі і дзіцячы плач. Ледзяное сэрца растала пад таго горкага плачу, але ў катаў былі не ледзяныя, а каменныя сэрцы.